Доброго ранку! Усім салют! Рада вітати вас у нашому «Доброго ранку». Ужо другі дзень мы вядзём добраранак без Лесіка. Таму што ён яшчэ не вярнуўся са сваёй зайчыкавай канферэнцыі. Гуляе там з такімі ж, як ён, разумнікамі, а пра нас забыўся. Ды не, Кася, зусім не забыўся. Ён нават пакінуў для нас сюрпрыз, каб мы не сумавалі. Сюрпрыз? Так, сюрпрыз. Тады ладно. Гэта іншая справа. І што ж гэта такое? Ён прапануе здагадацца, дзе канкрэтна ён знаходзіцца. Гэта як? Бачыш, у мяне ёсць 3 канверты. У адным пытанне, у другім адказ. А што ў трэцім? А гэтага я сама не ведаю. Добра, давай адкрываць па чарзе. Давай, а гледачы паспрабуюць здагадацца разам з намі. Глядзім першы. Так, тут пытанне. Так чытай хутчэй. У гэтым горадзе быў адкрыты першы ў Беларусі зоапарк. Як цудоўна! Жывёл я люблю. Пэўна, гэта Мінск? Не, гэта было б вельмі проста, калі б Лесік застаўся ў сталіцы. Эх, ну можа быць. Чытай далей. У гэтым горадзе знаходзіцца самая старая ў Беларусі аптэка. Ёй ужо каля 300 гадоў. Адно з двух. Або гэта вельмі стары горад, або там шмат хварэюць. Наўрад ці другое, думаю, першае. Чытай далей. Гэты горад быў унесены ў вядомую ва ўсім свеце кёльскую энцыклапедыю Брауна як адзін з самых найпрыгажэйшых гарадоў Еўропы. Нешта падказкі Лесіка сёння не працуюць. Давай адкрывай другі канверт. Нешта ты хутка здаешся сёння. Аднак мне самой цікава, што ў другім канверце. Ну што там? Гродна, а давай пашукаем у інтэрнэце. Давай. Так, глядзі. А вось тая самая старая аптэка. О, нават не верыцца, што яна адзначыла 300-гадовы юбілей. А вось цэнтр горада, старыя будынкі. А і праўда прыгожа. Цяпер зразумела, чаму горад унесены ў спіс самых прыгожых гарадоў. І мне вельмі падабаецца. Трэба і нам з табой наведаць Гродна. Абсалютна згодная. Аднак аднаго мы ўсё яшчэ не ведаем. Чаго? Ну як чаго? А што ў трэцім канверце? А зараз адкрыем. Адкрывай. Тут 2 паведамленні. Першае, малайчынкі. Так, гэта пра нас. Чакай, тут яшчэ нешта ёсць, паведамленні. Няўжо яшчэ адно пытанне? Ды не, загад ці... Пажаданне. Ну вось, нават здалёк Лесік намі камандуе. Думаю, такая каманда табе спадабаецца. Ды няўжо? Упэўнена. Ладно, што там чытай? Чытаю. Глядзіце мультфільм. Ну, гэта я гатова рабіць у любы момант. І я, тады давай глядзець. Ну як табе мульцік? Цікава. І мне спадабаўся. Здаецца, ёсць аб чым падумаць. У кожнага з нас свой густ. І нават колер кожнаму падабаецца розны. Дарэчы, наконт колеру, ці чула ты, што Новы год трэба сустракаць у зялёным адзенні? Не, з чаго гэта? Адкуль ты гэта ўзяла? У інтэрнэце прачытала. Зялёны? Цікава. О, у мяне ёсць зялёная сукенка. Бачыш, ты ўжо гатовая да свята. Так, святкаваць я заўжды гатова. А чаму менавіта зялёны? У мяне ёсць яшчэ прыгожая чырвоная сукенка, і сіняя, і жоўтая. А таму, што Новы год па ўсходнім календары гэта год зялёнай драўлянай змяі. А што гэта значыць? Ёсць вобраз года. У новым годзе гэта змяя. Яна сімвалізуе баланс, спакой, інтуіцыю. І ў зялёнай сукенцы я буду спакойная? Вось гэта мне не верыцца. А я пра што? Не хачу. Аднак ты можаш яшчэ перадумаць. Традыцыю ушаноўваць жывёліну года прыдумалі кітайцы. І што? А тое, што сустракаць Новы год яны будуць толькі 29 студзеня. Дык яшчэ і чакаць Новага года на месяц больш. Аднак ты можаш пачынаць хадзіць у зялёным раней. І ўсё ж, чаму нейкі каляндар будзе мне казаць, што я
павінна апранаць? Лічыцца, што людзі, каб прыцягнуць поспех, імкнуцца апранаць нешта звязанае з сімвалам году. Не, я ўсё ж у гэта не веру і гледачам не раю. Вось мне кожная сукенка прыносіць шчасце. А ведаеш чаму? Чаму? Таму што яны усе мне падабаюцца. Ясна, цудоўны падыход. А як жа? А зараз паглядзім яшчэ адзін мульцік. З задавальненнем. Ну як табе? Мне супер. А ведаеш, пра што падумала? Пра што? Што ніколі не буду сядзець на дыеце. Правільна, і я таксама. Вельмі люблю розныя салодкія пачастункі. А што больш за ўсё любіш? Не ведаю. Можа, пірожнае Наполеон? І я таксама. Цікава, яно мае такую назву, бо яго любіў есці і той самы імператор Наполеон? А давай спытаем у камп'ютара. Давай. Так. Вось, глядзі, такое пірожнае елі ў 18 стагоддзі ў Францыі і Італіі яшчэ да Наполеона. А як такое можа быць, калі тут яго імя? Правільна, яно называецца інакш. Мільфей. І, дарэчы, яно было не з крэмам, а з варэннем. Ого, напэўна, таксама смачнае. Напэўна. А чаму тады яно стала называцца Наполеон? Ёсць две версіі. Згодна з першай, гэта неправільна перакладзеная назва – неапалітанскі. А іншая версія? Другі варыянт. Такія пірожныя гатавалі ў расійскай імперыі, калі атрымлівалі перамогу над арміяй Наполеон. О, мне гэта версія падабаецца больш. Дарэчы, на той момант пірожныя ўжо былі з крэмам. Во, гэта мне падабаецца. Тады вырашана. Пасля дабраранка пойдзем піць какаву з Наполеонам. Супер! Самая лепшая прапанова сённяшняй раніцы. Ну а зараз паглядзім яшчэ адзін мультфільм. Глядзім! Ой, нешта зноў пра падарожжа навеяла пасля гэтага мульціку. Вось я, напрыклад, вельмі люблю збіраць чамадан. І я збіраю і мару, як весела буду бавіць час. Я бы хацела з'ездзіць у Егіпет, даведацца, як жылі фараоны і старажытныя царыцы. Эх, я таксама хацела паглядзець, як жыла Неферціці або Клеапатра. А ты ведала, што царыца Клеапатра магла гаварыць ажно на 7 мовах? Ого, просто фантастыка! А яшчэ яна любіла ванны з малаком з мёдам. О, ну вось, а я п'ю малако з мёдам, калі хварэю. У любым выпадку малако з мёдам вельмі карыснае. Так, безумоўна. А што ты ведаеш пра Неферціці, акрамя таго, што ў яе была доўгая шыя? Цікава, што яе імя перакладаецца як «прыйшла прыгожая жанчына». Вось яно як! І праўду кажуць, як чалавека назавеш, а вось маё імя таксама прыгожае. Так, і ты сама вельмі прыгожая. Дзякуй! Можа, і я аднойчы зраблю нешта значнае, такое, каб маё імя Кася, і праз 1000 гадоў ведалі. І такое магчыма, Касечка. Або ўсе будуць проста ўзгадваць, якая я цудоўная ва ўсім. І такое магчыма. А каб зрабіць штосьці значнае, трэба натхненне. Вядома, без яго нікуды. Мяне вось цудоўна натхняюць мультфільмы. Тады давай глядзець. Давай. Мне мультфільм вельмі спадабаўся. Спадзяюся, нашы гледачы, як і яго героі, будуць падтрымліваць сваіх сяброў. І ўсе праблемы вырашаць разам. Ну, а пакуль прыйшоў час развітвацца. Аднак зусім ненадоўга. Мы сустрэнемся, як заўсёды, зранку У нашым дабраранку!